Пахвалёны Езус Христос. Прывітанне ўсім і працягваем мы з вами знаёміцца з творчасцю Толкіна. Ведаеце, мне аж і смех, і сорам, і ўсё мяне бярэ, калі я чалавек не літаратар, просто той, хто любіць Толкіна. Я тут сяжу, як лекцыі нейкія, там чытаю пра Толкіна, хто ён такі. Ну і тым не менш уже не буду там чарговы 10-5 раз апраўдвацца, што мне ўсё-такі хочацца сваіх 5 копеек добавить да майго любімага аўтара. В этой другой лекцыі, каб зразумець творчасць Толкіна, хачу падаць ягоныя такія асноўныя пункты ягоных поглядаў, чым ён жыў, і адназначна ў творах яны будуць прабівацца. Таму разумею, што трошку, магчыма, тым, хто яшчэ не чытаў Толкіна, Хоббіта альбо Ўладца пярсцёнкаў, трошку будзе цяжкаватенька мае нават прыклады гэтыя слухаць, таму што яны з творамі будуць пераклікацца, ягоныя погляды. Ну, хто чытаў ужо, таму, канешне, это прасцей будзе. А можа, некаму якраз такі гэтыя каментары лепш зробіць, бо больш зразумелым будзе тады твор, калі возьмецеся за яго творы Толкіна. Ну і так, пачынаем. Першае, это я сабе гэтыя пункты, канешне, павыпісваў. Першае, гэта тое, што Толкін быў, канешне, правільна-неправільна назваць, но ён быў пацыфістам, нават у тым сэнсе, можа, больш такім стрыманым, але адназначна быў супраць вайны. Адназначна ён у вайне бачыў вельмі вялікую трагедыю. Па-першае, Толкін сам прайшоў Першую сусветную вайну. Гэта будзе немалаважны факт. Ён сам ваяваў, і я не ведаю, ці ён быў афіцэрам ці не. Ужо даруйце, я гэтага не правяраў, гэтага факту. І адзін з ягоных сыноў удзельнічаў у Другой сусветнай вайне. Толкін за это моцна перажываў, пішучы яму лісты і так далее, і так далее. Так што ў нейкім сэнсе праз такую цесную сувязь са сваім сынам Толкін быў сведкам Другой сусветнай вайны. Таму справядліва будзе сказаць, што ён перажыў 2 сусветныя вайны. І ён бачыў у гэтым адназначна вялікую трагедыю і ў нейкім сэнсе крах чалавечай цывілізацыі. І не пытанне таго, што хто там прайграў, хто выйграў, Гітлер быў пераможаны, не пытанне ў гэтым. Пытанне ў тым, што бачачы, да чаго людзі дакаціліся, Толкін бачыў у гэтым трагедыю. Як да гэтага дайшло? Адзін раз і ў хуткім часе другі раз. І гэты момант важны будзе, таму што гэтыя матывы ваенныя, яны будуць адбівацца ў творах Толкіна. Напрыклад, вялікія баталіі. Хто з вас глядзеў фільм, ён гэта, у кнігах, само сабой, это апісана, але фільм паказвае. Это агромныя бітвы. Это агромныя удзелы, агромнай колькасці, сілаў нейкіх. Цяжка назваць людзей, бо ў Толкіна там не толькі людзі, але гэтыя проста цэлыя палі жывой масы, асадныя, ўсе гэтыя штучкі. Кажуць даследчыкі, што Толкін хіба што нават сам удзельнічаў у адной з самых вялікіх бітваў Першай сусветнай вайны. Гэтага не правяраў, даруйце, я ўжо аж так як гісторык не хачу Толкіна так капацца. Але напэўна ён быў сведкам гэтых бітваў і напэўна чуў пра іх. І таму яны адбіваюцца ў ягоных творах. Цікавы момант ёсць, калі галоўныя героі, хто там Фрода, хіба што і Сэм, ідуць праз балоты і там бачаць мёртвых. Гавораць, што Толкін быў сведкам. Сведкам таго, ці сам бачыў такія балоты, ці проста бачыў, што нясуць такія бітвы Першай сусветнай вайны, што ён у гэтым балоце паказвае тое, што ён сам асабіста ўбачыў. Ёсць такія версіі. І таксама некаторыя казалі, што машыны, которые Толкін апісвае, которые робяць оркі, гэтыя сілы зла, такія асадныя машыны, яны там падзямеллем нешта камбінуюць. Таксама тут цікавыя вобразы.
таму што некаторыя бачаць, ну, ці крытыкі, ці літаратуразнаўцы, бачаць нават вобразы першых танкаў, которые Толкін апісвае. А цікава, вот заўважце, то я ўжо чамусьці так прызадумаўся, што оркі, яны пастаянна нешта пад зямлёй робяць. Вот яны ўвесь час скрываюць, і гобліны падобна, нешта там куюць, нешта робяць там, да, там агонь гарыць, там лава, там тое-сёе, ну і пасля это наружу ўсё палезець. Цікава, што фашызм, Гітлер, это вот такая специфика Гітлера. Это поўна бункераў розных падзямельных, это цэлыя калідоры, гэта скрытыя там і пад вадой, і пад зямлёй, і для падводных лодак цэлыя такія ангары вялікія. Вось чамусьці я ў гэтым бачу матыў ужо другой сусветнай вайны. Да. Вот. І гэтых матываў даволі такі шмат. Зрэшты, войскі паводле твору Мордара, ну гэта сілы зла. Цікава заўважце, што ў Толкіна гэта не проста войскі, ну там дэманаў, назовем это так, бо это адназначна, это вобраз сатаны, д'ябла. Вось, але гэта оркі, гэта гобліны, гэта назгулы, гэта нават людзі, але злыя людзі, которые прыйшлі таксама на баку ваяваць вось Мордара. Інакш кажучы, гэта вобраз, назовем это, народаў, дзяржаваў, которые об'ядналіся вакол зла. Конечно ж, это вобразы сусветнай вайны. Сусветная вайна – гэта не проста Германія ці нехта там. Гэта сума народаў, хто ўвайшлі ў саюз. Да. Конечно ж, у гэтым таксама нейкія вобразы трэба бачыць. І зрэшты, сіла добра падобна. Гэта не проста адна такая светлая дзяржава, але это хоббіты, гэта розныя віды людзей, розных народаў, гэта гномы тыя самыя, гэта эльфы. Вот яны таксама саюз свой стварылі. То есть это такія вот сілы добра і сілы зла у саюзах змагаюцца паміж сабой. Вот. Ну, адназначна это вобразы сусветных войнаў. Другі момант, погляды Толкіна. Это мяне было вельмі дзіўна для мяне, калі это вычытаў, да, што Толкін, канкрэтныя цытаты, выказванні Толкіна, што Толкін даволі такі быў анархіст, калі можна так сказаць. Конечно, у нашым уяўленні анархісты – гэта радыкальныя людзі, которые там цара, як мы вучылі па гісторыі, там узрывалі, хіба што Александр III, калі не памыляюся, там узорвали анархіста, могу памыляцца. Вось. Ну, во всякім разе анархіста, да. Там яшчэ перад кастрычніцкай рэвалюцыяй много там шарудзілі і ў Расіі, у Беларусі. Вось. І зараз такія, это даволі такія радыкальныя групіроўкі. Канешне, Толкін не з гэтых груп. Але па поглядах я быў здзіўлены даволі, што Толкін ён анархічных поглядаў, таму што ён лічыў, што дзяржава сама як структура, яна ў нейкім сэнсе утопія для чалавецтва. І нават ёсць такія выказванні даволі, ну ўжо не працытую, але даволі такія радыкальныя Толкіна, дзе ён канкрэтна кажа, што дзяржава ёсць месцам зла. І я думаю, што, канешне, это, ну, калі можна так сказаць, канешне, вопыт сусветных войнаў паўплываў на тое, што Толкін вот так вот стаў думаць. Да. Дабаўлю яшчэ, што Толкін не толькі быў трошку блізкі да анархічных поглядаў. Яшчэ скажу, што, напэўна, Толкін не прапаноўваў ніякай сістэмы ідэальнай дзяржаўнай ці палітычнай. Просто ён бачыў, што ў структурах дзяржавы, як такавой, што сеецца зло. Вось, скорей бы так сказаў, да, што хіба што Толкін больш такіх поглядаў. Вось. І таксама Толкін быў крытыкам і бачыў дзеянне зла у эканамічным росце. У капіталізме, такім агрэсіўным, у індустрыяльным росце. І вось сказаў бы так, што Толкін бачыў, што рост эканамічны
рост тэхнічны, рост матэрыяльны і плюс яшчэ нейкая хворая дзяржаўная сістэма, што гэта ўсё, яно павялічвае зло. Я думаю, што гэтым поглядам Толкіна адпавядае, конечно, нацысцкая Германія, которая перажывала крызіс эканамічны і пасля этот агромны рост індустрыяльны. І Саветы і блізка нават не мелі такіх тэхналогій, як немцы, само сабой. То есть яны развіваюцца, это высокаразвітая нацыя, гэта вучоныя, гэта тэхналогія, але чаму это ўсе служыць? Таму, каб знішчаць людзей. І Толкін гэта ўбачыў падчас і Першай сусветнай вайны, а Другая сусветная вайна яшчэ это прыумножыла. І ён крытычны да гэтых двух пунктаў, і таму паглядзіце ў творах, што сілы зла, яны ў прынцыпе хочуць стварыць дзяржаву. Яны хочуць запанаваць, яны заваёўваюць новыя тэрыторыі, яны хочуць стварыць сваю сістэму. І тут ёсць эканамічны і індустрыяльны рост. Гэта оркі пад зямлёй увесь час робяць нейкія машыны. Увесь час нешта новае выдумляюць, нейкія новыя сістэмы. Самыя пазітыўныя такія героі гэтых твораў Толкіна, гэта хоббіты. І гэта процівавес усёй сістэме дзяржаўнасці і індустрыяльнага росту. Толкіны, гэтыя хоббіты, даруйце, ўжо кажу Толкіны, хоббіты, яны аграрныя, яны жывуць вельмі проста. У іх няма сваёй дзяржавы, проста яны жывуць на нейкай тэрыторыі, которая называецца Шыр, это іхная тэрыторыя. Яны нікуды не лезуць, нічога не заваёўваюць, яны проста мірна жывуць. Па-свойму прымітыўна, але у любві, у нейкай прастаце, і тут проста як сад Эдем, як райскі сад. І, канешне, Толкін гэтыя два вобразы супрацьпастаўляе. Да, гэтая прастата хоббітаў і там мегасістэма, которая ствараецца. Там будуюцца замкі, крэпасці, там вершацца пад зямлёй нейкія зноў там машыны будуюцца і так далей. Гэта нейкі вобраз, да, нейкі вобраз такі Толкіна, важны. Цікава, што чытаў выказванні дачкі Толкіна, і яна казала, што многія лічаць, што сам твор сканчваецца, калі знішчаецца пярсцёнак усеўладдзя. А яна кажа, што не, гэта не фінал. А фінал у тым, што хоббіты вяртаюцца ў свой Шыр, гэта такі вясковы, і тут прыйшла індустрыялізацыя. Тут нейкія будовы, капцяць трубы, і гэтая прастата, яна знішчаная. І хоббіты, гэтыя галоўныя героі, яны пачынаюць разборкі, і дачка Толкіна, каментуючы гэты момант, кажа, што тата ёйны, ён пісаў ён расчараваны чалавечай цывілізацыяй. І ўвогуле ён лічыў, паводле яе словаў, што цывілізацыя чалавечая ўжо самыя лепшыя часы перажыла, што цяпер ідзе скарэй дэградацыя, таму што людзей сталі замяняць машыны. Яна там можа нават і цытуе тату свайго, мне, канешне, это многа чаго раскрывае. Неяк так. Наступнае. Таму зрэшты, некаторыя справядліва лічаць, што творы Толкіна гэта не проста жанр фэнтэзі, гэта трагедыя і драма. Менавіта з-за гэтага моманту. Што ён паказвае, укладвае свае такія чалавечыя расчараванні, расчараванні чалавечай цывілізацыі. Сказаў бы так, што Толкін не адзін у такіх поглядах. Крытыкі індустрыяльнага росту, развіцця эканамічнага, прагрэсу. Напэўна, такім крытыкам быў Эріх Фром, амерыканскі псіхааналітык,
шмат чытаў ягоных крытычных выказванняў на тэму эканамічнага росту. Напэўна, такім, у нейкім сэнсе, ў добрым сэнсе, такім крытыкам ёсць афіцыйнае вучэнне каталіцкага касцёла Ватыканскі сабор, который, канешне, не гаворыць, што это зло, сцеражыцеся гэтага, але паказвае, што ў гэтым ёсць вялікая бяда. Ёсць дакументы касцёла, которые гавораць пра этот эканамічны рост, прагрэс, што асцярожна, што чалавек з гэтым не спраўляецца і может не справіцца. І думаю, канешне, не толькі Фром і Толкін крытычна бачылі этот індустрыяльны эканамічны рост. Трэці элемент поглядаў Толкіна, такі даволі цікавы, гэта я ўжо вычытаў у талкіністаў, што Толкін быў фанат дрэваў. Такая яго спецыфіка. Гэта, перш за ўсё, чаму ён так, цытату нават узгадваю Толкіна, чаму ён быў фанат дрэваў. Ён лічыў, што чалавек, што это жывое, это ўсё жывое, вясковае, это яму блізкае. Ён лічыў, што чалавек не мае права нішчыць дрэва, не мае права нішчыць тое, што так доўга жыве. Дрэвы жывуць дзесяткі і сотні гадоў, і чалавек проста прыйшоў, зрубіў. Толкін лічыў, што это трагедыя. Мы не маем маральнага права на такія справы. І таму цікава, заўважце гэтыя матывы, этой любві да дрэваў, што з аднаго боку, канешне, хобіты жывуць у драўляных хатках. Там зразумела, што нехта ж зрубіў гэтае дрэва, але ўжо не чапляемся там усякіх нюансаў. Але гэтае дрэва, которое на гэтым халме, которое знаходзіцца высока пад, на ўзвышыні. Калі памятаеце фільм, такое знакамітае дрэва, такое высокае, над шырам, дзе жывуць хоббіты. І наколькі я ведаю, калі фільм здымалі, это ў Новай Зеландыі было, то не паспелі зняць усе неабходныя кадры, і гэтае дрэва засохла, і стваралі штучнае дрэва. Па-мойму, $1 мільён яго ўклалі, Галівуд уклаў, каб яно было вечна жывым, гэтае дрэва. І хто нішчыць дрэва? Оркі нішчаць. Яны вырубаюць лес. Яны робяць гэтыя машыны асадныя. Яны ідуць вайной. Там, дзе ідуць оркі, там всюды нішчыцца дрэва. Там няма нічога зялёнага. Потом гэтыя вобразы мёртвага лесу. Толкін паказвае як пракляцце такое, гэтыя матывы. Цікава, хто ўжо твор, канешне, ведае, ёсць гэтыя энты. Гэтыя дрэвы, которые памагаюць, таксама уступаюць у барацьбу. І яны змагаюцца са злом. То есть яны на баку гэтых, добрых персонажаў. Гэта Саруман, это чараўнік, который перайшоў на бок зла. Ён таксама там вырубае гэтыя дрэвы. Этот матыў дрэваў, ён, у прынцыпе, на працягу ўсіх твораў ён існуе. Цікава, калі гэта ведаць, то асабліва ўжо звяртаеш увагу, што Толкін нераўнадушны да дрэваў. Той, хто нішчыць дрэвы, то есть там няма нічога добрага. Такая спецыфіка ягонага мышлення. Я б сказаў бы, што гэтая любоў да дрэва, чаму мне яна так спадабалася і хочацца за это чапляцца, таму што это біблійныя вобразы. Па-першае, канешне, это сад Эдем, дзе ёсць райскае дрэва сярод гэтага саду. Другі вобраз біблійны важны, гэта апакаліпса. Апошні раздзел кнігі апакаліпсы, прарочай кнігі Яна, который паказваюць новае неба, новую зямлю, новы Іерусалім, то есть што будзе ў Царстве Божым. І там, у Царстве Божым, ёсць дрэва жыцця. І гэта будзе, калі хочаце, можаце глянуць, это будзе 22 раздзел, падаецца, 2 верш. І першы псальм, 3 верш, там таксама вобраз дрэва, которое не вяне, которого лісце заўсёды зялёнае, которое питаецца вільгаццю. Это будзе чалавек, который жыве праведнасцю Божай, который за Господом. Такі чалавек будзе падобны да вечна жывога дрэва. Гэта матыў першага псальма. Таму, як па мне, я думаю, што Толкін, канешне ж, ведаў усе гэтыя матывы.
І любоў да дрэваў у яго хіба што не выпадковая. Я думаю, што, можа, я там пераўвялічваю, да, то есть я ж не чытаў выказвання вот нейкай там аналогіі, не аналогіі, а вот анталогіі, да, вот што Толкін лічыць пра дрэвы. Я ж гэта нічого не чытаў. Але мне падаецца, што вось гэтая нераўнадушша ягоная да дрэва, яна не выпадковая. Яна ўсё-такі звязана з біблійнымі вобразамі. Это моя думка. Чарговая з поглядаў Толкіна. Толкін чалавек архаічны. Ён любіць традыцыі. Як сапраўдны англічанін. Карнямі Толкін немец. Там нейкія, нехта кажа, што нават расійскія корні нейкія там у яго ёсць. Але ён, канешне, англічанін. Вось, і англічане гэта грамадства вельмі архаічнае, традыцыйнае. Паглядзіце, на якіх таксі па сённяшні дзень ездзяць англічане, у якіх дзіўных шапках і мундзірах ходзяць іхныя салдаты. Вось гэты культ каралевы, там прэм'ер-міністр, як выходзіць, там нейкае інтэрв'ю даваць на фоне старага дома. Вот это лорды, ўсе іхныя палаты. Вот это вот англічане. Это іхная спецыфіка, іхнай культуры. Я размаўляў некалі са святарамі, которые служаць у Англіі. Вось яны кажуць, да, вот такія карэнныя, калі это не мігранты, калі это карэнныя англічане, яны просто фанаты вось усяго такога архаічнага, традыцыйнага. І Толкін англічанін. І таму ягоныя хоббіты, адназначна, што хоббіты это вобраз саміх англічанаў. Што робяць хоббіты? Яны любяць варыць піва і піць яго. Яны танцуюць. Яны вельмі традыцыйныя. Яны баяцца зменаў, баяцца ўсяго новага, баяцца прыгодаў. Вось яны любяць трымацца за тое, што архаічнае. Да, яны добрыя, вось, але яны традыцыйныя. Яны, як бы, жмады, калі можна так сказаць, плюшкіны па-свойму, да, то есть яны баяцца нешта страціць. Это такія характэрныя рысы для англічанаў. Вось, яны кураць люлькі. Хто бачыў з вас фота самога Толкіна, ён частенька на фота з такой люлькай, ён курыць табак. Можете узгадаць савецкі фільм пра Шерлока Холмса, да, вот традыцыйны вобраз англічаніна. І, таксама гэта трэба недзе ў матывах улічваць, да, вот, гледзячы на хоббітаў, гэтых простых людзей, да, вот, людзей ўжо, это не людзі, да, але нейкія такія від тварэнняў, назовём это так, божага тварэння. І, да, Толкін лічыць, што это англічане, так, вялікая верагоднасць. І таксама тое, што шыр будзе знішчаны індустрыяльным ростам, вот гэтыя трубы, нешта там будуецца ўжо ў канцы самога твора, да. І, магчыма, Толкін паказвае вот сваю асабістую трагедыю. Вось это рост фабрыкаў, заводаў, который прыйшоў у Англію, у Великабрытанію. Вось, магчыма. Чарговая рыса Толкіна – гэта так званае кальцо ўсеўладдзя. Вакол яго ўсё круціцца, усе гэтыя творы. Што гэта такое? Што за сімволіку нясе гэтае кальцо? Некалі чуў версію, што гэта грэх. Это сімвол граху. Я б сказаў бы, што не надта мне эта версія адпавядае. Адзін з сыноў Толкіна, зноў жа ж не памятаю хто, ці той, который святар, ці той, который літаратуразнаўца, кажа, што для Толкіна кальцо ўсеўладдзя гэта вобраз індустрыяльнага росту, эканамічнага росту. Таксама мне не надта эта версія падабаецца. Я асабіста трымаюся і блізкі к таму, што так і трэба ўспрымаць, што кальцо, пярсцёнак усеўладдзя, гэта і ёсць улада. Улада над усім. І гэта будзе звязана з індустрыяльным ростам. Гэта не пярэчыць. І будзе звязана з грахом. Жаданне мець уладу ў сваіх руках, вот як Гітлер хацеў, да, значыць, для гэтага трэба сябе абезапасіць, для гэтага трэба заваяваць іншыя тэрыторыі, для гэта трэба ўкладваць у эканоміку, машыны і так далей. Это ўсё вынікае з улады. Найперш захапілі уладу, там спаліўшы Рэйхстаг і падманным спосабам даходзячы да ўлады, вот,
а пасля пачынаецца вось этот рост і экспансія зла. Некаторыя кажуць, канешне, што не трэба творы Толкіна мешаць увогуле з Другой сусветнай вайной і з Гітлерам, альбо нават з Савецкім Саюзам. Але я асабіста з гэтым не згодны. То есть Толкін перажываў гэтыя войны, ягоны сын ваяваў, ён актыўна назіраў за гэтымі ўсімі падзеямі. Я думаю адназначна, што гэта ўсё адбіваецца ў ягоных творах. Ёсць нават версія, што сам Мордар, вось это такі цэнтр зла, як па мне, канешне, это д'ябал, перш за ўсё. То есть я як веруючы на это гляжу. Ёсць версія, што гэта Гітлер. Да, не надта з гэтым згаджаюся. Ось. Але это адны з такіх версіяў. Дык вось, вяртаючыся да кальца, да пярсцёнка ўсеўладдзя, гэта вобраз улады і разам з тым, которая вось хоча распаўсюджвацца, умацавацца, расці, і тут і будзе індустрыяльны рост, войны і так далей. І цікава, што ніхто з персанажаў не здольны, з тых добрых, пазітыўных, не здольны несці гэтае кальцо. Нават Гэндальф, который з іх самы моцны выдаецца, і ён нават кажа, не, я не магу. Я не магу, я не здольны. Галадріэль, гэта, назовем як княжна эльфійская, а эльфы это вобразы анёлаў адназначна. Вось, і Галадріэль таксама, яна праходзіць сваё выпрабаванне, і яна ўсё-такі не будзе несці кальца. Эльфы не могуць несці кальца. І атрымоўваецца цікавы вось вобраз, што ўсе прадстаўнікі вось гэтых добрых герояў, пазітыўных народаў, яны не здольны несці кальца. Толькі самыя простыя хоббіты, которым, у прынцыпе, гэтая ўлада не патрэбная. Яны нясуць кальцо. І то са сваімі нюансамі, канешне, там, да. Вось, і ў гэтым нешта вельмі глыбокае. І што можна зрабіць з кальцом усеўладдзя? Яго можна толькі знішчыць. Другога варыянту няма. Вось так вот сканчваецца твор «Кольцо нішчыцца». То есть люди не спраўляюцца з уладай. Вось погляды Толкіна. І тут жа ж мне малююцца ягоныя анархічныя погляды, такія лёгка анархічныя. Людзям нельга даваць уладу. Это занадта вялікая спакуса, яны з гэтым не спраўляюцца. Мне хочацца дадаць, нават з духоўнай уладай, касцёльнай людзі не спраўляюцца. Сколькі мальцаў нармальных былі, пакуль яны не сталіся ксяндзамі і рэзка сталі камандаваць і вучыць іншых, як трэба жыць. Улада, вот это цікавы погляд, да, это вельмі філасофскі погляд. З уладай чалавек не спраўляецца. Чарговы вобраз поглядаў Толкіна – гэта падыход да смерці. Самы прыгожы этот вобраз, ён класны. Эльфы, калі пачынаецца ўся заварушка барацьбы са злом, яны ўдзельнічаюць у этой вайне, але астатнія эльфы пакідаюць свае тэрыторыі, яны адыходзяць. Цікава, што Толкін хацеў гэтым сказаць, пакуль што ў мяне няма адказу, як вобраз такі, што анёлы пакідаюць землі. Да, вот як зло распаўсюджваецца, і тут няма ўжо месца анёлам. Яны пакідаюць гэтыя тэрыторыі, і яны плывуць па моры, плывуць там недзе за мора. Для Толкіна это вобраз смерці. Гэта пераход у жыццё вечнае. То есть там за морам яны будуць жыць. Это як жыццё вечнае, да, то есть яно не сканчваецца, ты плывеш у далечыню, і там будзе бясконцае. Канешне, этот вобраз мяне асабіста вельмі ўражвае, вельмі, да. Ён Толкін не робіць з гэтага трагедыю са смерці. Канешне ж, героі гінуць, там плачуць па гэтым героям, але ўсё-такі гэты матыў, вось плывуць за мора, і цікава, што не толькі эльфы. І вот не памятаю, як там скончыў Гэндальф, это добры. Вот не памятаю, трэба ўжо па сюжэту правяраць. Ён таксама за мора не паплыў, але цікава, што хоббіты, яны таксама з эльфамі плывуць за мора. Вось як гэтыя пазітыўныя героі, да, людзі. Это вобраз англічанаў. Можа, нават Толкін сябе там недзе прабаваў убачыць у гэтых хоббітах. І вось гэты першы Більбо,
это книга «Хоббит», пасля «Фрода», это ўжо «Уладца пярсцёнкаў», і пасля нават Сэм, сябра Фрода, такі другарадны, сказаў бы, герой, але гэта ўжо прылажэнні будуць казаць пра это. Гэтым я быў вельмі здзіўлены, што прылажэнне гаворыць пра тое, дадаткі, што Толкін пісаў, што Сэм таксама адплывае за мора. Да, вот так вот Толкін апісвае смерць, сказаў бы вельмі па-хрысціянску, не як трагедыю, а як нешта светлае. І цікава, што калі памёр Льюіс памёр, Толкін перажыў ягоную смерць, і Толкін сказаў такія словы, што для мяне гэта удар ката. Канешне, мне это не спадабалася. Все адно як Гасподзь дапускае смерць, да, але Толкін так это перажыў, ён кажа, для мяне это як удар ката. Можа, не думаў пра Бога, канешне, но сумняваюся, што ён як веруючы Бога мог назваць катам. Нейкі такі вобраз ужыў, што смерць Льюіса была для яго як удар ката, таму што, пісаў Толкін, я сам ужо ў тым узросце, калі трэба адплыць у падарожжа. Ён сам як бы пра сваю смерць вот так вот разважаў, пра сваю старасць. Неяк так. Што яшчэ, якія матывы важныя для мяне асабіста былі? Я думаю, што калі пасля я буду каментаваць ужо па самому твору, па самім творам, то, канешне, да гэтага вернемся, але ўсё-такі тут хачу зазначыць, як бы, матывы такія засігналізаваць, акцэнты важныя для мяне у творах Толкіна. Першае, это матыў падарожжа. Это як прыходзяць Гэндальф, гэта добры чараўнік, пасля гномы прыходзяць да хоббітаў, которые увогуле не любяць падарожжаў. Яны не хочуць нічога новага, яны па-за свой шыр, вось гэтага бесклапотнага жыцця, яны нікуды не хочуць вылазіць. І аказваецца, што яны ў сэрцы, яны прагнуць прыгодаў, яны прагнуць падарожжа. І вось гэты матыў, што яны ўваходзяць у падарожжа, это будзе вельмі класны матыў. Пасля, у канцы твораў, яны, хоббіты, вяртаюцца ў свой шыр, і галоўныя героі яны не могуць тут вытрываць. Таму што для іх это заспакойнае жыццё. Ім трэба прыгоды, ім трэба шлях. І вось этот матыў падарожжа, просто клас. Канешне, з хрысціянствам я это звязваю адназначна. Таму што хрысціянская вера – гэта шлях. Гэта падарожжа. Это не тое, што ты пахрысціўся, это шлях, і это дынаміка. І хрысціяне першыя так і называлі. У дзеях апостальскіх хрысціяне гэта тыя, хто стаў на гэты шлях. Так пішуць дзеі апостальскія. І Хрыстос увесь час у падарожжы. І, канешне, перш за ўсё Абрагам, который быў качэўнікам увесь час у дарозе, і Бог прыходзіць да яго і запрашае ў новую прыгоду. Я табе пакажу зямлю абяцаную. Ізраільскі народ, ён падарожнічае праз пустыню. Гэта вандроўка 40 гадоў. Гэта матывы такія яўна біблійныя. І само хрысціянства ёсць нішто іншае, як падарожжа. Это вобраз Эмаус, дзе Христос прыходзіць да сваіх вучняў, і менавіта ў дарозе ім адкрываюць вочы, і ў дарозе ім гарыць сэрца. Вось гэтыя матывы, конечно, класныя. Вобраз падарожжа. Наступны вобраз. Мова Мордара. Мы ўжо разбіралі тое, што для Толкіна мовы, ён іх стварае, а Мордар это, канешне, зла. І мова Мордара не гучыць там, дзе жывуць эльфы. Яны не могуць слухаць голас д'ябла. Яны затыкаюць вушы, яны рэагуюць, яны панікуюць эльфы. Словаў нельга вымаўляць. Гэтая мова тут не гучыць. Вельмі класны матыў такі, для мяне ён важны. Не слухаць зла. У нейкім сэнсе гэта такі містычны вобраз, нават не чуць таго, што гаворыць д'ябал. А з іншага боку, таксама ёсць вельмі класны раздзел, ён адзін з такіх маіх любімых, ці падраздзелаў, называецца «Голас Сарумана». Гэта чараўнік, который быў добрым, але перайшоў на бок зла.
І калі да яго прыходзяць добрыя героі, яны там ужо выйгралі многа чаго, і яго зажалі як бы ў ціскі, і ён пачынае з імі гаварыць. І там гучыць такі матыў «Не слухайце яго». Гэта добры чараўнік Гэндальф, ён кажа «Не слухайце Сарумана». І тыя, хто пачынаюць яго слухаць, яны ўсё адно такія як загіпнатызаваныя. Для мяне это вобраз прапаганды. Прапаганды, которая ёсць маніпуляцыі, прапаганды, вот людзі просто як такія як зомбі становяцца. Да? Вот яны слухаюць зло. Яны становяцца як зомбі. Вось гэтыя матывы, конечно, вельмі класныя для мяне. Да? Голас злога не павінен гучаць. Чарговы вобраз «Братства кольца». Яны ўсе розныя. Гэта гномы, гэта эльфы, гэта людзі, гэта хоббіты, да, гэта Гэндальф, добры чараўнік, это прадстаўнікі розных групаў, яны ўсе разам ідуць змагацца са злом. І як па мне, вось этот матыў сяброўства, это вельмі класны матыў, таму што Толкін сябраваў з Льюісам і з Честертонам, і это была такая групка вельмі зграная, не разлі вада. То есть і Толкін, як па мне, ён такое асабісты досвед такога вельмі глыбокага сяброўства, ён укладвае таксама вось у свой твор, да, вобраз братства. Пасля цікавы матыў тэма багацця, но гэта будзе матыў гномаў і асабліва дракона. Як цяжка справіцца з багаццем. Ну тут уже не буду каментаваць, тут за многа можна будзе казаць усяго. Чарговы матыў гэта Голум. Гэта былы хоббіт, который учыніў забойства, і ён, носячы кольцо, которое не дазваляе яму памерці, таксама этот вот матыў несмяротнасці, па-чалавечы хочацца нам не памерці. Вот этот, пераклікаецца з матывам смерці. То есть па-нармальнаму трэба просто ўзяць і адплыць туды, дзе светла, дзе цёпла, дзе царства Божие, і не рабіць з гэтага трагедыі. Вот это па-нармальнаму. Такая смерць, которую прапаноўвае Толкін. Тыя, хто гэтага не разумее, яны ўсялякім коштам трымаюцца за гэта жыццё, і той, хто мае кольцо ўсеўладдзя, яно прадлівае яму жыццё. Але на самой справе гэта трагедыя. На самой справе. І Голум гэта той, хто забіў свайго там сябра, і пасля ён жыве, але на самой справе это вялікая трагедыя. Для мяне вобраз Голума гэта вобраз якраз такі граху. Я некалі пачуў, а можа нават не адзін раз, калі людзі казалі, хто ведаў творы Толкіна, казалі я як Голум. Сёння я нібыта вот хорошы, а пасля не ведаю, што са мной дзеецца, вот усё адно, як ува мне нехта другі прачынаецца, як ува мне злы чалавек прачынаецца. Для мяне это вобраз граху. Да, вот. Такі, можна шмат пра яго разважаць, думаю, да гэтага мы яшчэ дойдзем. Чарговы вобраз арлы. Нехта кажа, што это сімволіка прадбачнасці Божай. Яны заўсёды ратуюць і заўсёды з'яўляюцца ў самы нечаканы перыяд. Калі ўжо здаецца пік усяму, канец усяму, просто катастрофа, тут раптам пралетаюць арлы. Ці нехта іх паклікаў, ці нехта нават іх не клікаў. Вось это як вобраз такой прадбачнасці Божай. Гэта тыя матывы, которые так чыста для мяне важныя. Вот, яны як бы, напэўна, погляды Толкіна, але неяк так, больш з твораў вынікаюць, да, чым з яго там асабістага жыцця. І на гэтым, мае дарагія, сканчваем. Як мог, я ў гэтых двух канферэнцыях зрабіў уводзіны. Спадзяюся, што некага зацікавіў Толкінам. Нехта, можа, пачне чытаць і спрабую, пастараюся, насколькі змагу далей каментаваць вось гэтыя свае любімыя творы. Пахвалёны Езус Христос.